А гэта свабода прэміум. З вами Ганна Соус і мая суразмоўца, праваабаронца праваабарончага цэнтру «Вясна» Наталля Сацункевіч, якая атрымала ў празе ўзнагароду чэшскай грамадскай арганізацыі «Чалавек у нядолі» Хома Хаміні за 4 зняволеных сябраў праваабарончай арганізацыі «Вясна» Марфу Рабкову, Андрэя Чапюка, Леаніда Судаленку і Тацяну Ласіцу. Добрый дзень, Наталля. Прывітанне. Цырымонія адбывалася ў дзень адкрыцця фестывалю дакументальных фільмаў пра абарончай тэматыкі «Адзін свет», і ўзнагароду вам вручаў мэр Прагі Здэнек Гжып. Наталья, я хацела найперш вас запытацца, ці Марфа, ці Андрэй, Леанід і Тацяна ведаюць пра гэту ўзнагароду, наколькі яна важная для вязняў, для палітвязняў, для самой Весны, для ўсёй працы, якую вядуць беларускія праваабаронцы? Да, дзякуй за пытанне. Канешне, мы паведамлялі ім у лістах аб тым, што яны спачатку лаўрэаты прэміі, потым, што яны ўсё ж такі узнагароджаны. Але я не ведаю дакладна, ці атрымалі яны гэту інфармацыю, бо яны ўсе дакладна знаходзяцца ў інфармацыйнай блакадзе. Марфа, напрыклад, у зняволенні з верасня. Я напісала ёй, мабыць, ужо пад 100 лістоў, але, наколькі ведаю, ніводны да яе не дайшоў. І я ніводнага ліста ад яе не атрымала. І, канешне, гэта робіцца спецыяльна. Лісты нашы не праходзяць цэнзуру, не перадаюцца ёй. Ведаем таксама, што былі праблемы з ліставаннем у яе нават з мужам і бацькамі. Гэта, як добра вядома, такі ціск таксама на вязняў, адна з формаў ціску, на жаль. Таму не ведаю, ці ведаюць яны зараз, але, канешне, дакладна даведаюцца, бо гэтая прэмія, яна вельмі важная, гэта сусветная прэмія, да, і лаўрэаты былі з усяго свету, і гэта вялікі гонар, канешне, яе атрымаць, вялікая падтрымка для маіх зняволеных калегаў і, у прынцыпе, для ўсёй Вясны і для ўсяго беларускага грамадства. Нам гэта і падтрымка, і салідарнасць, і зазначэнне важнасці тых спраў, што мы робім. Таму я вельмі удзячна, і прысутнасць, напрыклад, мэра на ўручэнні. Гэта таксама знак павагі. І, як казаў мэр, напрыклад, што Прага – гэта вольны горад, яны падтрымліваюць барацьбу за свабоду і дэмакратыю. І мы за гэта вельмі удзячны, насамрэч. Гэта важна і падтрымлівае і ў працы, і ў жыцці. Таму што большасці беларусаў гэта добра вядома, такія відавочныя рэчы. І, канешне, я чакаю вельмі на той дзень і думаю, што спадзяюся, што ён прыйдзе як мага хутчэй, калі я змагу ўжывую распавесці Тацяне, Леаніду, Марфе, Андрэю, як гэта адбывалася. Можа, яны ўжо змогуць наведаць Прагу, самі паглядзець, пазнаёміцца з цудоўнымі людзьмі. І таксама я хочу адзначыць, што ў цырымоніі, канешне, у гэтым годзе былі змены. Звычайна яна праходзіць трошкі па-іншаму, але з-за ковідных абмежаванняў. Большасць была падзеяў онлайн, і фестываль дакументальнага кіно, які распачаўся, таксама праходзіць з большасцю онлайн. Але з іншага пункту гледжання гэта робіць яго больш дасяжным для большасці людзей. Это правда, у Чэхіі вельмі шмат людзей падтрымліваюць мірны пратэст у Беларусі. Я ведаю, ці вы маглі бачыць, раней былі білборды і з Марфай Рабковай, з Ігарам Лосікам, з іншымі беларускімі палітзняволенымі на вуліцах Прагі, на вуліцах іншых гарадоў, на вокнах рэстарацыі партрэты беларускіх палітвязняў. Многія мэры розных гарадоў вывешвалі беларускі чырвона-белы сцяг. Ці вот эту беларускую прысутнасць вы паспелі адчуць? Вы толькі ў Прагу прыехалі, але ці паспелі вы адчуць яе вонкава, увагу да Беларусі? Дакладна не магу сказаць, што я бачыла на свае вочы, але тыя бігборды, што вы пералічылі, канешне, мы пра гэта ведалі, то, што яны размешчаны, і вітаем гэта, канешне, удзячна за гэта, бо распаўсюд інфармацыі, гэта такі першы, але вельмі важны крок, бо без інфармацыі ўсё астатняе было бы немагчыма. Я ще хочу зазначити, що коли у жнівні ми довідалися про масове катування людей у Білорусі, представники Чехії були одним з перших, хто до нас звернулися з пропановами по допомозі і реабілітації. І було бачно, що у людей є, по-перше, опит такої праці, і, по-друге, конкретні пропанови. І
па-трэцяе, такая эфектыўная была праца, таму я таксама хочу гэта адзначыць і падзякаваць тым прадстаўнікам Чэхіі, якія гэта рабілі. І таксама, наколькі ведаю, яшчэ вельмі моцна тут сіла дыаспоры беларускай у Чэхіі. І, канешне, адчуваецца, да, што да беларускай тэматыкі у разе ў Чэхіі ёсць такая цікаўнасць вялікая. Быць праваабаронцам Беларусі цяпер, напэўна, адзін з самых небяспечных заняткаў. Гэта з аднаго боку, а з другого боку адзін з самых годных заняткаў. Маглі б вы апісаць умовы, у якіх вам даводзіцца працаваць апошні год? Вот я размаўляла з лекарамі, якія трапілі ў Чэхію, лекары, якія былі пад рэпрэсіямі, якія тут вот якраз праходзяць і адаптацыю, і будуць шукаць працу, дзякуючы дапамозе чэшскай дзяржавы. Вот мне лекары расказвалі, што мы спачатку, калі цёмная машына ехала, так асцерагаліся, а цяпер адчуваем сябе проста ў бяспецы. І вы таксама вот з Беларусі выехалі ў Чэхію. Натуральна, таксама гэтую розніцу адчулі. Так вот, маё пытанне пра тыя умовы, у якіх вы працуеце год, вы, вашыя калегі, хто за кратамі, хто не за кратамі. Да, насамрэч такая вельмі напружаная праца у нас пачалася прыкладна год таму, калі абвясцілі пачатак выбарчай кампаніі, да, бо амаль адразу пачаліся рэпрэсіі, затрыманні Ціхановскага, потым гэтыя гісторыі з рэгістрацыяй ініцыятыўных групаў па збору подпісаў. І мы ж як праваабаронцы сачылі за гэтай кампаніяй у межах кампаніі праваабаронцы за свабодныя выбары разам з беларускім кельцыйскім камітэтам. Але і да гэтага праца не была простай. Але адносна вашага пытання я б сказала, што агулам быць чалавекам у Беларусі, да, зараз небяспечна і складана. Бо любая спроба рэалізаваць свае правы, да, выказаць свае меркаванні ў любой форме, да, як мы бачым, ці гэта парасон у адмысловых колерах, ці гэта шкарпэткі белыя, гэта ўсё адразу адсочваецца дзяржавай і рэпрэсуецца у розных формах. Да. Мы ведаем пра велізарныя штрафы, якія зараз атрымліваюць людзі, пра тое, што можна у ВІЧУ правесці да месяца. Хочу нагадаць, што на днях у Гомелі, у Кашылёве, у ЗЧУ выйшла Настя Перавозчыкова, якая 105 сотняў правяла ў ВІЧУ. Гэта ж проста катаванне, нечалавечыя умовы. Да. Гэта тэрмін параўнальны з тэрмінам за крымінальную адказнасць. Яна гэта атрымала, гэты тэрмін, фармальна за удзел у несанкцыянаваных акцыях, а фактычна за тое, што чалавек меў гонар, смеласць пратэставаць і выказваць нязгоду сваю. Што тычыцца нашай працы, то, канешне, мы адчувалі, як дзень за днём яна станавілася больш небяспечнай і складанай. Калі ў верасні затрымалі Марху, гэта быў такі таксама, я думаю, спроба ўладаў спыніць валанцёрскую дапамогу, як весне, так і агулам, да, таму што была стрымана каардынатарка валанцёрскай службы. І потым затрымалі Андрэя, уже ў гэтым годзе затрымалі Леаніда і Тацяну. І тут трэба зазначыць, што ўсё ж такі Леанід гэта праваабаронца, юрыст, просто выбітны і вельмі знакаміты, вядомы на ўвесь праваабарончы свет. А ён вельмі ўплывовую ўзнагароду некалькі гадоў таму атрымаў. Абсолютно, да. І затрымаць такога чалавека па такім абвінавачванні, ягоны кейс фактычна складаецца, склад ягонага злачынства гэта дапамога людзям, праваабарончая. І улады проста кусаюць сабе за хвост, але спрабуюць зрабіць усё магчымае, уже не гледзячы на выдаткі, каб спыніць, па-першае, пратэсты і актыўнасць людзей, па-другое, каб спыніць дапамогу ад праваабаронцаў, працу праваабарончых арганізацый. Наталя, вы пачалі гаварыць пра валантэрскую працу, яна вельмі важная. Вось гэты год слова валантэр, слова салідарнасць, слова дапамога, гонар, смеласць, тое, што вы зараз сказалі, такія ключавыя словы для Беларусі. Раскажыце пра тых валантэраў, якія дапамагаюць праваабаронцам, это такі вялікі рух насамрэч. Да, вясна ў гэтым годзе адзначыла 25-годдзе, і заўсёды на ўсім шляху гэта была валанцёрская арганізацыя з вялікай колькасцю валанцёраў і валанцёрак. І, канешне, тое, што мы зрабілі ўвесь
аб'ём інфармацыі, напрыклад, пра парушэнне правоў чалавека, якія мы сабралі, адманіторныя суды, праца са зваротамі людзей, дапамога людзям. Это ўсё было проста немагчыма без нашых валанцёраў. Это реально тысячы людзей, да, якія дапамагалі нам, кожны па-свойму, хтосьці больш, хтосьці менш. Нават, не ведаю, калі чалавек дапамагае нам, перакладаючы тэксты, каб мы маглі іх публікаваць, ці хтосьці прыходзіць на суд, ці хтосьці збірае інфармацыю па сацыяльных сетках аб рэпрэсіях. Это велічэзная праца. На жаль, мы не можем зараз распавесці, да, дакладна, што мы і што валанцёркі робім, да, просто за умоваў бяспекі. І мы не можем назваць просто паімённа кожнага і кожнага, хто нам дапамагае. Але гэта інфармацыя, я спадзяюся, ўсё ж такі будзе апублічана ў свой час, і мы зможам сказаць дакладна іменно дзякуй усім людзям, які нам дапамагалі. Гэта вельмі важна. І я вельмі сумую, да, што мы зараз у такіх умовах, калі мы не можам шчыра і адкрыта казаць пра нашу працу і пра працу нашых валанцёраў. Наталя, восень маім найбольш чытаным дакументам па нядзелям быў спіс у PDF-фармаце затрыманых падчас нядзельных маршаў. Інфармацыя з'яўлялася аператыўна, дзе затрыманыя, максімальная інфармацыя, дзе знаходзіцца, яна абнаўлялася, і там тысячы людзей былі ў гэтых спісах, і гэта я ўяўляю, які гэта велізарны кавалак працы. Напэўна, это таксама пры дапамозе валантэраў рабілася. Конечно, безумоўно, все, што мы рабілі, ўсё, просто без выключэння, ўсё было з дапамогай валанцёраў. Бо, вясна, канешне, вялікая арганізацыя, але не настолькі. Там маштабы рэпрэсій у Беларусі былі і ёсць такія, што яны непараўнальныя. Да? Безумоўна, мы рыхтаваліся, мы ведалі, што, як звычайна, выбарчы год будзе рост рэпрэсій. Да? Але уявіць сабе такое, я думаю, што не мог ніхто просто. Нават і беларускія ўлады такого уявіць. Ні маштаб пратэстаў, ні маштаб рэпрэсій. І тут хочу зазначыць у гэтай вялікай справе па збору інфармацыі, распаўсюду вялікая роля журналістаў, журналістак, як тых, хто працуюць з вясной, так і іншых з незалежных СМІ. І калі, напрыклад, я бачыла пратэсты каля белтэлерадыёкампаніі і той, як Дар'я Качанова распавядала дзяржаўным журналістам, што яны павінны трымацца і працягваць асвятляць, то это ж такія вельмі добрыя працэсы, якія шыкоўна ўплываюць на свабоду прэсы, якой мы так прагнем у Беларусі, каб яна нарэшце з'явілася. У меня да вас пытанне, якое даволі часта задаецца, яно тычыцца працэдуры прызнання зняволенага палітвязням. Вот десяткі тысяч палітычна матываваных арыштаў, затрымання ў Беларусі, яны все палітычна матываваныя, так? А прызнанне палітвязняў гэта іншая рэч, палітвязняў менш, хаця таксама вельмі шмат, ніколі не было столькі ў гісторыі Беларусі. Што дае гэтае прызнанне палітвязням і для каго гэты статус важны насамрэч? Ці не прасцей усіх лічыць палітычна зняволенымі, ці іхняе зняволенне палітычна матываваным? Да, это насамрэч вельмі важнае, актуальнае пытанне для апошніх часоў. І справа ў тым, што калі чалавек, напрыклад, адбывае адміністрацыйны арышт за ўдзел у акцыі, то, безумоўна, ён падпадае пад крытэрыі палітычнага зняволенага. Але паколькі такіх людзей тысячы, да, то проста працэдурна немагчыма прызнаваць іх палітычнымі зняволенымі. І асабліва з улікам таго, што адна з галоўных мэтаў прызнання чалавека палітычным зняволеным – гэта патрабаванне яго хутчэйшага вызвалення. Але калі чалавек, напрыклад, атрымлівае 15 сотняў, да, то мы даведаемся, праваабарончая супольнасць прызнае яго палітычным вязням. Але фармальна ён выйдзе ўжо праз 5-10 сотняў. Таму фактычна гэта не мае такога сэнсу і ўплыву. Але ўсе тыя, хто адбываў арышт, да, яны 100% падходзяць пад вызначэнне палітычных зняволеных. Трошки больш складаная сітуацыя, конечно, з тымі, хто сутыкаецца за крымінальным пераследам. І тут я праверыла сёння інфармацыю, што вясна збірае у адну вялікую табліцу інфармацыю пра ўсе вядомыя кейсы крымінальнага пераследу, звязанага з выбарамі. Там больш за 1100 асобаў ужо. Увесь гэты пераслед палітычна матываваны. Але справа ў тым, што
палітычным вязням. Праваабарончая супольнасць можа назваць толькі чалавека пры выкананні дакладных умоваў. Былі распрацаваны прынцыпы прызнання палітычнымі вязнямі, і уся каштоўнасць гэтага працэсу менавіта ў тым, што ёсць дакладныя прынцыпы, і калі сітуацыя чалавека ім адпавядае, то чалавек прызнаецца палітычным вязням. Адно з галоўных патрабаванняў гэта мірныя дзеянні у абарону ці пры рэалізацыі сваіх правоў. Таму, калі мы сутыкаемся з выпадкамі, калі чалавеку інкрымінуюцца які-небудзь варыянты гвалта, нам трэба даведацца ўсе дэталі. На жаль, зараз у Беларусі гэта немагчыма зрабіць да суда, таму што чалавек сам не можа распавесці. Адвакаты звычайна знаходзяцца пад падпіскай неразгалошання. Часам яшчэ і суды, канешне, бываюць зачыненыя, але ў большасці ўсё ж такі пакуль яны адчыненыя. І трэба чуць, што ў матэрыялах справы, што запытвае абвінаваўца, якая пазіцыя суда, які вырак суда будзе, наколькі ён адэкватны, прапарцыянальны здзейсненаму. І таксама пазіцыю чалавека, бо людзі бываюць розныя, дзеянні ў іх розныя, і матывы розныя. Калі чалавек кажа, што ён зрывае балаклаву з амаваўца міліцыянта, таму што такім чынам пратэстуе ці хоча бачыць таго, хто затрымлівае, хто парушае ягоныя правы, гэта адна справа. Другая справа, калі чалавек кажа, я не ведаю, хацеў ударыць яго, таму што ён міліцыянт, таму што я хацеў ударыць. Гэта вельмі важна, і гэта ўсё ацэньваецца праваабарончай супольнасці у комплексе. На жаль, гэты працэс не такі хуткі і не такі просты, бо кожны кейс разглядаецца індывідуальна, групай экспертаў. І гэта вялікая юрыдычная праца, бо трэба прааналізаваць. Ёсць кейсы больш простыя, калі мы сутыкаемся з абвінавачваннем па артыкулах за масавыя беспарадкі ці за дзеянні, які груба парушаюць грамадскі парадак. Гэта 293-342 артыкул. Мы лічым, што масавых беспарадкаў у Беларусі не было, дзеянняў, якія парушаюць грамадскі парадак, таксама. У Беларусі са жніўня адбываліся мірныя сходы. На некаторых з іх прысутнічаў элементы гвалту таксама з боку і удзельнікаў, не толькі праваахоўных органаў, але з-за гэтага ўвесь сход не становіцца гвалтоўным. Ён застаецца мірным, там проста ёсць людзі, якія выкарыстоўваюць элементы гвалту. Таксама аналізуецца, які гвалт яны выкарыстоўвалі і чаму. Напрыклад, гэта можа быць умовы неабходнай самаабароны. Таксама тады падпадае пад крытэрыі. Падсумоўваючы, калі гаворка ідзе пра гэтыя два артыкулы, звычайна у нас ёсць магчымасць чалавека адразу, калі мы даведаліся пра абвінавачванне, прызнаць палітычным зняволеным. Ва ўсіх астатніх выпадках трэба аналізаваць ту інфармацыю, што я пералічыла, глядзець абвінавачванне, чуць, што кажа чалавек, і аналізаваць. Часам для гэтага патрэбны нават судовы прысуд, каб юрысты маглі паглядзець. А вось гэты выпадак, які зараз шмат абмяркоўваецца, Паліны Шарэнды, што б вы маглі сказаць? Вы яшчэ чакаеце разгляду? Гэты выпадак 100% падпадае, наколькі я ведаю, ей прад'яўлена абвінавачанне па 364 артыкулу, гэта гвалт ці пагроза гвалту, дачынення да супрацоўніка. Мы не ведаем, што там дакладна адбывалася, і мы не ведаем пазіцыю дакладна самой Паліны. Наколькі ведаю, я нешта ў лістах пісала, але давайце размаўляць шчыра. Ёсць правілы прызнання, ёсць працэдура, і калі мы пачнем рабіць нейкія выключэнні, то які будзе кошт нашых ацэнак. Яны маюць ацэнкі прызнання палітвязнямі беларускай праваабарончай супольнасці, яны маюць свой кошт толькі да таго моманту, пакуль мы выконваем правілы. Інакш мы можам назваць усіх і адразу палітычнымі вязнямі, але гэта не прывядзе да таго выніку, які мы хочам. Звычайна, калі чалавека называюць палітычным зняволеным, адразу ідзе патрабаванне ягонага вызвалення, і ў некаторых выпадках перагляд прысуду выніку суда. Што дае колькасць палітвязняў Беларусі? Яна добра адлюстроўвае сітуацыю з правамі чалавека. Можна паглядзець сусветныя тэндэнцыі, што у дэмакратычных краінах
прынцыпе, звычайна такое паняцце, як палітвязень, адсутнічае. І гэта такі маркер, знак таго, што ў краіне сітуацыя з правамі чалавека вельмі дрэнная, наяўнасць палітвязняў. Таксама статус палітвязня для чалавека можа быць своеасаблівай абаронай пры адбыванні зняволення. Тут цяжка казаць, як яно адбудзецца насамрэч, бо то, што зараз адбываецца ў Беларусі, ўсё ж такі не вельмі тыпічная сітуацыя, і мы бачым, што часам ўсё ж такі палітвязні сутыкаюцца і з большым ціскам на іх, але і астатнія зняволеныя. Давайце згадаем, як адбывалі і адбываюць зараз пакаранні зняволеныя па 328 артыкулу, для якіх Лукашенко асабіста запатрабаваў стварыць такія ўмовы, каб яны ўзвылі. Гэта ж ненармальна абсалютна. Гэта тычыцца ўсіх людзей. Вы гаворыце, што вы дзейнічаеце ў адпаведнасці з крытэрыямі міжнароднай праваабарончай супольнасці. А ці ёсць ва ўплывовых міжнародных праваабарончых арганізацый якія рэальныя рычагі ўздзеяння на сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі? Так можна арганізаваць, і гэта вельмі шмат рабілася, такія вялікія кампаніі салідарнасці па ўсім свеце, гэта робяць праваабарончыя арганізацыі, ініцыююцца лісты з усяго свету палітвязням, уздымання гэтага пытання паўсюль. Якія-небудзь рэальныя рычагі менавіта на саму сістэму беларускую існуюць ці не? Мне падаецца, тут важна звярнуцца да 48-го года, калі была прынята дэкларацыя, усеагульная дэкларацыя правоў чалавека. Гэта дэкларацыя, гэта краіны пагаджаюцца і дамаўляюцца паміж сабой. І гэта нармальныя паводзіны дарослых, адукаваных людзей, калі людзі дамаўляюцца паміж сабой пра правілы і выконваюць іх. Пасля Другой сусветнай вайны краіны дамовіліся, што паўтарэння такога ніхто не хоча, і для гэтага павінны быць дакладныя правілы. Потым былі прыняты ўжо так званыя акты цвёрдага права, напрыклад, міжнародны пакт о грамадзянскіх палітычных правах, для Беларусі дзейнічае, і згодна якому Беларусь абавязана паважаць і выконваць правы чалавека. І з-за таго, што гэта ўсё ж, я кажу зараз, вяртаючыся зноў да дэкларацыі самой сістэмы правоў чалавека, гэта такое, кажуць, джентльменскае пагадненне. Это справа проста гонару выконваць гэтыя правілы. Таму што, вяртаючыся да гэтай аналогіі з людзьмі, пра дарослых і адукаваных, ёсць правілы паводзінаў у грамадстве, які мы ўсе выконваем, просто потому что это нормально, потому что мы так дамовіліся. А тых, хто іх не выконваюць, складана казаць пра ўсё ж такі меры ўздзеяння рэальных дзейнічых, каб няма такой, разумееце, кнопкі, на якую націснуў, і ўсё парушэнні спыніліся. Але немагчыма існаваць у сусветным, зараз у свеце, калі ты парушаеш правы чалавека. Гэта будзе і эканамічная блакада, і інфармацыйная блакада, і палітычная. Няма ніякага нармальнага жыцця ў краіне. Таксама хацела бы звярнуць увагу, што існуе вельмі відавочная і зразумелая карэляцыя між узроўнем павагі да правоў чалавека ў краіне і эканамічнай сітуацыяй. І тут не трэба быць аналітыкамі вышэйшага ўзроўню, каб глядзець навокал і зразумець, што звычайна краіны з добрай эканамічнай сітуацыяй, там існуе павага да правоў чалавека, і яны выконваюцца. Там, дзе людзі адчуваюць сябе свабоднымі і маюць упэўненасць у сваёй будучыні і у сваёй краіне, то, канешне, і эканоміка тады нармальна існуе. Наталья, я хацела пытанне задаць датычнае вас асабіста. Як вы прыйшлі ў праваабарончую дзейнасць? Што вам давялося перажыць у гэты складаны год? Я асабіста прыйшла ў праваабарончую дзейнасць праз летнія школы па правах чалавека. Лічу іх такой унікальнай, вельмі карыснай з'явай, бо шмат цудоўных людзей праз іх прайшло. І такая інстытуцыя, як Беларуская праваабарончая школа, супраца некалькіх праваабарончых арганізацый, цудоўная, бо ёсць розныя фарматы курсаў, пачынаючы ад вельмі кароткіх, напрыклад, водны па правах чалавека, і
далі там больш паглыбленыя і таксама традыцыйныя летнія школы па правах чалавека, якія раней праходзілі ў Вільні, вельмі знакамітыя ў Беларусі. Я сама 6 гадоў таму побывала на такой школе, вельмі захапілася ідэяй правоў чалавека, пачала валанцёрыць увесне, і чым больш спрабавала розныя аспекты правоў чалавека, тым больш мне падабалася. І таму быў вельмі натуральны працэс, што 3 гады таму я далучылася ўжо да каманды менскага офісу «Вясны». Зараз працую ў грамадскай прыёмнай, дапамагаем людзям у выпадках парушэння правоў чалавека, і гэта зараз вельмі такі маштабны працэс, таму што і шмат парушэнняў, і мы шукаем розныя магчымасці для дапамогі, нягледзячы на тое, што все ж таки з кожным днём гэта складаней і складаней становіцца рабіць. Не абмінулі мяне і в обшукі, калі 16 лютага пасля Беларусі прыйшлі бой у мяне дома таксама. Там канфіскавалі трошкі грошай, тэхніку, мабільны тэлефон маёй мамы, дыпломы маіх з праваабарончых школ і курсаў, іх вельмі зацікавілі. Калі гэта злачынства, то я злачынца, да. І, конечно, гэта складана, але я веру ў канцэпцыю правоў чалавека і лічу яе такой вельмі грунтоўнай і лічу вельмі базіснай. І мне падаецца, што вось падзеі ў Беларусі са жніўня, калі тысячы людзей пачалі карыстацца сваімі правамі і пабачылі і адчулі, што гэта такое правы чалавека і што бывае, калі правы чалавека парушаюцца. Таму што гэта гісторыя з катаваннямі ў Беларусі, ведь свабода ад катаванняў – гэта абсалютнае права, яно не можа быць парушана ніколі, згодна міжнародных стандартаў. Нікога ніколі нельга катаваць. І людзі, я думаю, што зразумелі, што вось сістэма правоў чалавека амаль адзіная можа іх абараніць у такіх выпадках. Проста трэба рабіць усё магчымае для таго, каб гэтая сістэма запрацавала ў Беларусі. У меня до вас апошняе пытанне. На якім судовым працэсе вы хацелі б выступіць сведкам ці дакументы падрыхтаваць для гэтага працэсу? Які судовы працэс быў бы для вас вельмі важным? Это цікавае пытанне. Але тут хочу зазначыць, што можа быць асабіста такога працэсу і няма, бо там тыя дакументы па парушэнню правах чалавека, там штомесячныя, гадавыя, тэматычныя справаздачы, агляды, якія мы рыхтуем, яны ў агульным доступе, імі могуць скарыстацца ўсе. Але я б хацела сказаць, што я вельмі чакаю, калі ў Беларусі будзе рэальна забяспечвацца права на справядлівы суд. І гэта ў тым ліку ўключае ў сабе прэзумпцыю невінаватасці, і ўключаю сабе незалежных суддзяў. І тыя людзі, якія зараз у Беларусі здзяйсняюць злачынствы, якія катавалі людзей, мы ведаем выпадкі нават смерці людзей, тыя суддзі, якія выносілі неправасудныя рашэнні, безумоўна, яны ўсе павінны прадстаць перад судом. Але гэты суд таксама павінен быць незалежны, справядлівы і з выкананнем усіх умоў. І я чакаю гэтага моманту, калі беларускае грамадства будзе дзейнічаць, ведаеце, не з помстай, а паважаць правы ўсіх людзей, нават тых, каго вельмі хочацца пакараць. І забяспечвацца права на справядлівы суд будзе ў адносінах да ўсіх. Дзякуй вялікі. На гэтым мы завяршылі нашу размову. Гэта была праваабаронца цэнтру «Вясна» Наталля Сасункевіч. Дзякуй вам вялікі.